Давайте разгледзім Божае Слова з проповедзю на тэму «Знак уратавання ад бедстваў і вестка папярэджання». Сёння давайте спачатку разгледзім важнае пытанне. Чаму Бог запісвае ў Бібліі знак уратавання ад бедстваў і чаму Ён дае нам вестку папярэджання перад тым, як гэтыя падзеі адбудуцца? Калі мы атрымліваем папярэджання, мы павінны звярнуць на яго пільную ўвагу. Інакш гэта непазбежна прынясе шкоду. Напрыклад, на паркоўцы дома быў папярэджальны знак «Не паркавацца». Не знайшоўшы падыходнага месца, чалавек праігнараваў папярэджанне і ўсё роўна прыпаркаваўся там. Аднак раніцай, ідучы на працу, ён убачыў, што яго машына цалкам пакрыта і запэцкана спелай хурмой, якая на яе нападала. Толькі тады ён зразумеў прычыну папярэджання, але які сэнс у ягоным шкадаванні? Было ўжо позна. Таму у яго не было выбару, як ехаць на працу на машыне, дах і бампер якой былі цалкам у хурме. Гэтая гісторыя вучыць нас. Калі даецца папярэджанне, заўсёды ёсць важкая прычына. У мінулым ізраільцяне таксама не раз атрымлівалі такія папярэджанні. Нашы продкі веры слухалі весткі папярэджання і з ласкай выконвалі Божую волю, але язычнікі насміхаліся з такіх пасланняў. У выніку, у часы Нояў усё чалавецтва загінула, а ў часы Лота жыхары Садома і Гаморы былі цалкам знішчаны. Бог не ўключыў у Біблію ніякіх лішніх слоў. З якой мэтай, паводле Бібліі, яны былі напісаны? Словы Божыя напісаны для нашага збаўлення. Бог не запісвае нічога лішняга ці не звязанага з нашым збаўленнем. Ці ёсць патрэба размяшчаць папярэджанне ў месцы, дзе няма небяспекі? Напрыклад, папераджальны знак аб падзенні са спелай хурмы размяшчаецца, каб прадухіліць няшчасны выпадак з тымі, хто прапаркаваў свой аўтамабіль. Калі людзі праігнаруюць яго, то ў рэшце рэшт заплацяць за гэта. Таму сёння у пропаведзі знак уратавання ад бедстваў і паслання папярэджання давайце знойдзем у Бібліі волю айца і маці. Паколькі прарокі папярэджвалі нас тысячы гадоў, давайце разгледзім праз Біблію, якім павінна быць наше стаўленне веры да гэтых папярэджанняў У век Святога Духа. Давайте разам разгледзім вучэнне ў 3 кнізе царстваў, раздзел 13, верш 11. У Вэтэлі жыў адзін прарок-старец. Сын яго прыйшоў і расказаў яму ўсё, што зрабіў сёння чалавек Божы ў Вэтэлі. І словы, якія ён казаў цару, пераказалі сыны бацьку свайму. І спытаўся ў іх бацька іхні, якою дарогаю ён пайшоў, і паказалі сыны ягоныя, якою дарогаю пайшоў чалавек Божы, што прыходзіў з Юдэі. І сказаў ён сынам сваім: «Асядлайце мне асла». І асядлалі яму асла, і ён сеў на яго. І паехаў за чалавекам Божым, і знайшоў яго, як той сядзеў пад дубам, і сказаў яму: «Ці ты чалавек Божы, які прыйшоў з Юдэі?» І сказаў той: «Я». І сказаў яму: «Зайдзі да мяне ў дом і паеш хлеба». Той сказаў: «Я не магу вярнуцца з табою і пайсці да цябе, не буду есці хлеба і не буду піць у цябе вады ў гэтым месцы. Бо словам Господнім сказано мне: не еш хлеба і не пій там вады, і не вяртайся тою дарогаю, якою ты ішоў». Бог даў яму яснае папярэджанне. Для гэтага была выразная прычына. Бог папярэджвае не проста, каб палохаць нас без прычыны.
ці каб толькі паказаць сваю сілу і моц. Бог загадаў яму не рабіць гэтага. Але паглядзім, што здарылася. Верш 18. І сказаў ён яму: «І я прарок, такі самы, як ты, і анёл казаў мне словам Гасподнім, і сказаў: вярні яго да сябе ў дом, хай паесць ён хлеба і нап'ецца вады». Ён зманіў яму. І той вярнуўся з ім і паеў хлеба ў ягоным доме і напіўся вады. Калі яны яшчэ сядзелі за сталом, слова Гасподняе было прароку, які вярнуў яго. І прамовіў ён чалавеку Божаму, які прыйшоў з Юдэі, і сказаў: «Так кажа Гасподь, за тое, што ты не падпарадкаваўся вуснам Господа і не выканаў загаду, які наказаў табе Гасподь Бог твой». Але вярнуўся, еў хлеб і піў ваду ў тым месцы, пра якое ён сказаў табе: «Не еш хлеба і не пі вады, цела тваё не ўвойдзе ў магільніцу бацькоў тваіх». Пасля таго, як той паеў хлеба і напіўся, ён асядлаў асла прароку, якога ён вярнуў. І выправіўся той, і сустрэў яго на дарозе леў, і забіў яго. І ляжала цела ягонае, пакінутая, на дарозе, а асёл стаяў каля яго, і леў стаяў каля цела. І вось людзі, якія праходзілі міма, убачылі цела, пакінутае на дарозе, і льва, які стаяў каля цела, і пайшлі і расказалі ў горадзе, у якім жыў прарок-старац. Прарок, які вярнуў яго з дарогі, пачуўшы гэта, сказаў: «Гэта той чалавек Божы, які не падпарадкаваўся пастановам Господа». Гасподь аддаў яго льву, які паламаў яго, і забіў яго па слове Господа, якое ён мовіў яму. Як мы бачым у гэтым урыўку, ёсць папярэджанне, якое Бог даў чалавеку Божаму, калі той спусціўся ў Вэтэль. Аднак, бо ён не паслухаўся гэтага папярэджання, яго сустрэў леў і забіў, а цела яго пакінулі без нагляду, сапраўды няшчасны канец. Нас вучаць, што ўсё, што было напісана ў мінулым, было запісана для нас. Таму нам варта падумаць, чаму такія апавяданні запісаны ў Бібліі? Якія наступствы, калі мы не прымаем належна папярэджанне ад Бога? Бог пакінуў гэтыя запісы не для таго, каб палохаць нас. У кожным папярэджанні ад Бога ёсць яго воля абараніць нас. Чалавек з гісторыі мусіў ехаць на працу ў машыне, разбітай хурмой, калі праігнараваў папярэджанне. Так і чалавек Божы наклікаў на сябе трагедыю. Яго разарваў леў, калі ён праігнараваў папярэджанне. Тады трэба падумаць, чаму Бог дае нам такія запаведзі. У гэты век рыхтуйцеся і будьце гатовыя, і прыміце печатку Пасхі Новага Запавету, каб пазбегнуць апошняй катастрофы. Чаму ён пасылае нам такое папярэджанне? Каля 3500 гадоў таму, у часы Маісея, народ Ізраіля жыў у зямлі егіпецкай. Непасрэдна перад іх выхадам з Егіпта, у тую ж ноч перад ад'ездам, Бог загадаў ім захаваць Пасху. Праз яе Бог вызваліў народ Ізраіля з грэшнай зямлі Егіпта. Аднак для егіпцян Бог прызначыў гэты дзень днём знішчэння, у які ён паб'е ўсіх іх першынцаў. У той час Бог даў канкрэтнае абяцанне. Абяцанне было такое: калі кроў пасхальнага ягняці нанесці на верхні і бакавыя касякі дзвярэй, то што адбудзецца, незалежна ад таго, чый гэта дом – егіпцяніна ці ізраільцяніна? Бедства аб мяне. Аднак Бог сказаў, што любы дом без краві будзе ўражаны, Нават калі гэта дом ізраільцяніна. Як адрэагаваў народ Ізраіля на гэтае папярэджанне? Усе яны прынялі гэта і падрыхтаваліся. У кожным доме ізраільцян забівалі ягня і яго крывёю намазвалі бакавыя і верхні касякі дзвярэй.
А як же єгиптяне? Ніводная з іх сем'яў гэтага не зрабіла. Іншими словами, розніца була паміж ізраїльцянами, якія прийняли папярэджанне, і єгиптянами, якія не усприйняли папярэджанне сур'ёзна. Давайте коротко вернемся до історії 3500-гадової даўніны, каб убачыць вынік. І яшчэ раз паразважаем пра промысел Бога, які так падкрэсліваў Пасху, каб зберагчы нас ад бедстваў нават у наш час. Давайте разом звернемся до книги «Выход», раздел 12, верш 11. А ешце яго так, хай будзе паясніца ваша перапяразана, абутак ваш на нагах вашых, і кіі вашыя ў руках вашых, і ешце яго паспешліва. Гэта Пасха Гасподня. «А я гэтай самай ночы прайду па зямлі егіпецкай і пабаю кожнага пяршынца ў зямлі егіпецкай ад чалавека да быдла, і над усімі божышчамі егіпецкімі учыню суд, я Господь». Гэта сцэна, дзе Бог вынес папярэджанне, так? І будзе ў вас кроў знакам на дамах, дзе вы знаходзіцеся. І ўбачу кроў, і прайду міма вас. І не будзе сярод вас пошасці згубнае, калі буду караць зямлю егіпецкую. «І хай будзе вам дзень гэты незабыўны, і святкуйце яго як свята Господу ва ўсе роды вашыя, як устанаўленне вечнае, святкуйце яго». Ён загадаў ім святкаваць яго для будучых пакаленняў. Звернемся до верша 21. І склікаў Майсей усіх старэйшынаў Ізраілевых і казаў ім: «Выберыце і вазьмеце сабе ягнят па сямеях вашых і закалеце Пасху, «І возьмете пучок ізопу, і абмачэце ў кроў, якая ў посудзе, і памажце папярэчыну і абодва вушакі дзвярэй крывёю, якая ў посудзе. А вы ніхто не выходзьце за дзверы дома свайго да раніцы. і пойдзе Гасподь караць Егіпет, і ўбачыць кроў на папярэчыне і на абодвых вушаках, і пройдзе Гасподь міма дзвярэй і не дапусціць губцю увайсці ў дамы вашыя дзеля кары. Трымайцеся гэтага, як закону сабе і сынам вашым вечна». Калі ўвойдзеце ў зямлю, якую Гасподь дасць вам, як ён казаў, захоўвайце гэта служэнне. І калі скажуць вам дзеці вашыя, што гэта за служэнне, Скажыце, гэта пасхальная ахвяра Господу, які прайшоў міма дамоў сыноў Ізраілевых у Егіпце, калі караў егіпцянаў і дамы нашыя выбавіў. І схіліўся народ і пакланіўся. Што яны зрабілі? Яны дакладна выканалі тое, што загадаў ім Бог. І пайшлі сыны Ізраілевы і зрабілі, як сказаў Гасподь Майсею і Аарону, так і зрабілі. Ніводзін чалавек не пацярпеў у тых месцах, дзе яны прынялі папярэджанне, і дзейнічалі згодна з ім. Пяройдзем да верша 29. Апоўначы Гасподь пабіў усіх першынцаў у зямлі егіпецкай, ад першынца фараона, які сядзеў на троне сваім, да першынца вязня, які быў у цямніцы, і ўсё першароднае з жывёлы. І ўстаў фараон уначы сам, і ўсе рабы ягоныя, і ўвесь Егіпет. І пачаўся вялікі енк у зямлі егіпецкай, бо не было дома, дзе не было б мёртвага. Ці застаўся хоць адзін дом некранутым? Ніводзін дом не быў пашкадаваны. Вось што адбываецца, калі не прыняць паслання з папярэджаннем. Калі Бог знішчыў Егіпет, не пакінуўшы дома без памерлага, фараон больш не мог трымаць ізраільцян у палоне. У тую ноч ён паклікаў Майсея і Аарона і сказаў: «Вазьміце ўвесь свой народ і ідзіце». Іх вызваленне апісваецца з верша 31. Калі мы ўлічым гісторыю 3500-гадовой даўніны, кантраст паміж рэгіёнам Гошан, дзе жылі ізраільцяне, якія прынялі пасланне папярэджання, і іншымі рэгіёнамі Егіпта, дзе гэтае пасланне было адкінута, то мы павінны зрабіць выснову, што не можам ігнараваць пытанне канчатковага суда, які Бог нанясе чалавецтву ў гэты час. У кожны час мы павінны звяртаць увагу на папярэджанне. Аднак, што здарыцца, калі мы пачнем рыхтавацца толькі тады, калі катастрофа ўжо пачнецца? Да таго часу будзе ўжо позна.
Таму, як у першай кнізе фесаланікійцаў, апісваецца прышэсце Господа. Ён прыйдзе нечакана, раптоўна, як злодзей. Калі б мы гэтага чакалі, мы б былі гатовыя. Як напісана, у якую гадзіну не думаеце, сын чалавечы прыйдзе. Ён прыйдзе раптоўна, як злодзей. Тады якім будзе вынік? Людзі будуць непадрыхтаваныя, бо не паверылі ў гэта. Хоць Бог пасылае сваё папярэджанне тысячы гадоў, Ёсць тыя, хто адмаўляецца яго прыняць. яны кажуць: «О, тая ж самая старая гісторыя. Хіба не гэта заўсёды прапаведуе пастар?» Проста кажучы, у тых, хто так адкідае Божае слова, узнікнуць праблемы, нават калі гэта народ Ізраіля. Як мы бачылі ў трэцяй кнізе царстваў, нават чалавек Божы, што пайшоў у Вэтэль, спаткаў страшную бяду, бо не паслухаўся папярэджання ад Бога. Сёння, калі мы пытаемся, чаму ў Бібліі такія запісы, спадзяюся, мы уважліва вывучым Божае папярэджанне для гэтага веку праз першую кнігу фесаланікійцаў, раздзел 5. Разам паглядзім першую кнігу фесаланікійцаў, раздзел 5, верш 1. «А пра часы і часіны няма патрэбы пісаць вам, браты, бо самі вы дакладна ведаеце, што дзень Гасподні так прыйдзе, як злодзей уначы. Бо, калі будуць казаць, што яны кажуць, мір і бяспека, ці азначае гэта, што гэта можна прадказаць, ці не? У такі час, калі ёсць мір і бяспека, і няма ніякіх прыкмет бедстваў, тады знянацку спасцігне іх пагібель, як мука родамі спасцігае цяжарную. Ці папярэджваюць радавыя болі, перш чым надысці? Яны прыходзяць раптоўна, так? Жанчына можа сядзець вечарэць, а ў наступны момант яе ўжо вязуць у бальніцу. Хтосьці іншы можа ісці па вуліцы, і раптам надыходзіць час. У навінах нават паказваюць гісторыі пра жанчын, якія нараджаюць у самалёце, недзе высока над аблокамі. Тады, як спасцігне іх пагібель, знянацку спасцігне іх пагібель, як мука родамі спасцігае цяжарную, і не ўнікнуць. Што азначае слова «знянацку»? Гэта значыць, што няма часу падрыхтавацца. Яно прыходзіць, калі яны зусім не гатовыя. Што адбываецца тады? У Бібліі гаворыцца, яны не ўцякуць. Ад чаго яны не могуць уцячы? Сказана, што ніхто з іх не пазбегне катастрофы і знішчэння. Дык што нам цяпер рабіць? Бог нас не папярэдзіла. Тысячагаддзямі Бог папярэджваў нас пра гэты век, але людзі адкідаюць гэта, кажучы, наўрад ці, такія рэчы заўсёды мінаюць. Цяпер рэальнасць ператвараецца ў гісторыю пра хлопчыка, які крычаў воўк. Другога паслання Петра, раздзел 3, верш 6. Таму тагачасны свет загінуў, будучы затоплены вадою. А цяперашняе неба і зямля, захаваныя тым самым словам, зберагаюцца в агню. Мы павінны спытаць сябе, чаму існуюць гэтыя словы? Чаму прарокі, натхнёныя Духам Святым, запісалі і пакінулі нам гэтыя пісанні ў Бібліі? Мы павінны прыняць гэта да сэрца. Усё гэта папярэджанні. Таму будьце гатовыя да ўсяго. Будьце напагатове. Згуба не прыходзіць пасля шматлікіх знакаў. Яна прыходзіць раптоўна, без папярэджання. Калі мост сонцу абваліўся, ці ён разбураўся паступова, на мосце было шмат машын з людзьмі, якія ехалі на працу. Вучні селі ў аўтобусы, каб паехаць у школу. Потым, раптам, мост пахіснуўся і абваліўся. Усё гэта адбылося ў адно імгненне. Калі б яны ведалі, ніхто б не пераходзіў па гэтым мосце. Аднак Бог усё прадбачыць. Дык што ж ён робіць? Паколькі ён бачыць канец ад пачатку, ён папярэдзіў нас, сваіх дзяцей. Ён абвясціў нам пра гэта. У апошнія дні
Написано, што хоць свет у часы Ноя быў знішчаны потопам, цяперашнія нябёсы і зямля захаваны для агню, на дзень суда і знішчэння бязбожных. Аднак Бог паслаў нам гэтае папярэджанне па адной прычыне. Ён не хоча, каб хто загінуў, але каб усе прыйшлі да пакаяння. Пяройдзем да 9 вярша. Не марудзіць Гасподзь з выкананнем абяцання, як некаторыя лічаць гэта марудлівасцю, а доўга трывае нас, не хочучы, каб хто загінуў, а каб усе прыйшлі да каяння. Праз гэтае пасланне з папярэджаннем Бог жадае, каб усе яго дзеці хутка пакаяліся і сталі на шлях збаўлення. Верш 10. Прыйдзе ж дзень Гасподні, як злодзей ноччу, і тады нябёсы з грукатам мінуцца, а стыхіі, распаленыя, разбураться ўшчэнт, зямля і ўсе дзеі на ёй згараць. Калі так усё гэта зруйнуецца, дык якімі павінны быць у святым жыцці і пабожнасці вы? Паколькі ўсё гэта абавязкова адбудзецца, якімі людзьмі мы павінны быць? Паколькі гісторыя мінулага – гэта цень таго, што мае адбыцца, нам варта азірнуцца на гісторыю з часоў Маісея 3500 гадоў таму. Калі мы азірнемся назад, што здарылася з кожнай сям'ёй, якая не звярнула ўвагі на пасланне з папярэджаннем? Ні один дом не быў выратаваны ад знішчэння. Біблія кажа нам, што сем'і, якія паслухаліся Божага папярэджання, закалолі пасхальнае ягня і памазалі яго крывёю вушакі і надзвержча дзвярэй, атрымалі ласку вызвалення ад бедства, калі анёл-знішчальнік абмінуў іх дамы. Давайце зноў паглядзім на 11 верш. Калі так усё гэта зруйнуеце, дык якімі павінны быць у святым жыцці і пабожнасці вы, хто чакае і прагне прышэсця дня Божага, калі ўспаламененыя нябёсы разбурацца і распаленыя стыхіі растопяцца. Аднак, што мы маем? Мы маем Божае абяцанне. Але мы, паводле абяцання ягонага, чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх жыве праўда. Дык вось, любасныя, чакаючы гэтага, пастарайцеся з'явіцца перад ім неапаганенымі і беспахібнымі ў свеце. Безумоўна, гэтае абяцанне Бога было дадзена нам. У любую эпоху, калі прыходзіць пасланне з папярэджаннем, тыя, хто яго ігнаруе, будуць знішчаны. Як у часы Садома і Гаморы зяці Лота адрэагавалі на пасланне з папярэджаннем. Яны праігнаравалі яго, і ўсе загінулі. Калі мы пагарджаем пасланнем з папярэджаннем, мы ўсе загінем. Больш за тое, гэтае знішчэнне не заканчваецца знішчэннем плоці. Які яшчэ від знішчэння прыходзіць разам з знішчэннем плоці? Паколькі гэта вядзе да вечнага знішчэння душы, мы павінны хутка абвясціць Божае пасланне з папярэджаннем, што ўсе людзі павінны пазбегнуць бедстваў праз Пасху новага запавету. Гэтак жа, як Лот пайшоў да сваіх зяцёў, каб папярэдзіць іх пра суд над Садомам і Гаморай. Гэтыя словы ёсць у Бібліі нездарма. Мы ніколі не павінны глядзець на гэта абыякава. Давайце закарбуем Божые абяцанне з Псалтыра раздзел 90, якое кажа: «Дзеці Божыя, што выконваюць волю Бога, будуць абаронены ад бедстваў, нават калі 1000 упадзе побач з імі, а 10 000 праваруч ад іх». Псалтыр, раздзел 90, верш 7. «Упадзе 1000 побач з табою, і 10 000 праваруч ад цябе». Той факт, што загіне 1000 і 10 000, не адносіцца да дробных бедстваў, у якіх гіне 1 ці 2 чалавекі. Можна сказаць, што гэтае бедства сапраўды жахлівае. Упадзе 1000 побач з табою, і 10 000 праваруч ад цябе, але да цябе не наблізіцца. Чаму бяда не можа наблізіцца да іх? Ці не таму, што ёсць знак ад Бога, які не дазваляе ёй наблізіцца да іх? Ён дараваў нам усім знак, каб пазбегнуць бедстваў, дзе паводле адкрыцця быў пастаўлены знак. Сказана, што пячатка пакладзена на нашы ілбы,
Хіба ён не зрабіў так, каб нам ніколі не нашкодзілі? Пацягнем. Толькі глядзець між вачыма тваімі, і ўбачыш помсту бязбожнікам. Бо сказаў ты, Гасподь, надзея моя, Усявышняга выбраў ты прыстанішчам тваім, ліха цябе не спаткае, і пошасць жытла твайго не зачэпіць. Бо анёлам сваім наказвае пра цябе, ахоўваць цябе на ўсіх дарогах тваіх. І на руках цябе панясуць, каб не спатыкнуўся ты аб камень нагою тваёю. На аспіда і Васіліска наступіш, і патопчыш і льва, і дракона. За тое, што ён полюбіў мяне, Што зробіць Гасподь? уратую яго. Урэшце рэшт, хто такія людзі, што любяць Бога? У Евангеллі ад Яна, раздзел 14, верш 15, напісана: «Калі любіце мяне, захавайце мае запаведзі». Тады, пра якую з Божых запаведзяў тут ідзе гаворка? Калі мы свята выконваем запаведь Пасхі, хіба ён не даў нам абяцанне пазбегнуць бедстваў? Адкрыем Яна, раздзел 14, верш 15. «Калі любіце мяне». Калі вы сапраўды любіце Бога, што вам трэба рабіць? Захавайце мае запаведзі. Пяройдзем да верша 21. Хто майбе запаведзі мае і захоўвае іх, той, хто ён? Любіць мяне. Згодна з гэтымі двума вершамі, каго сапраўды любіць той, хто выконвае Божыя запаведзі? У Псалтыры, раздзел 90, Бог кажа: «Упадзе 1000 побач з табою і 10 000 праваруч ад цябе, але што гэтая пошасць зробіць табе, да цябе не наблізіцца». Хто тыя, што выконваюць Божыя запаведзі? Ці ж не яны дзеці Сіёна, народ святаў? Сярод святоў Пасха новага запавету змяшчае абяцанне пазбегнуць бедстваў. Усім, хто атрымаў пячатку праз Пасху новага запавету, Бог даў яснае абяцанне. Нават калі 1000 загіне побач з імі, а 10 000 праваруч, не пра благоці двух людзей, але пра безліч людзей, якія адначасова церпяць няшчасце. Ён выратуе іх, застанецца з імі і абароніць іх, не дазволіўшы ніякай бядзе наблізіцца да іх намёта. Гэта папярэджанне не проста папярэджанне людзям на хо-2. Гэта папярэджанне, якое перадаецца ўжо 1000 гадоў. Тыя, хто кажа: «Я не бачыў гэтага папярэджання, я пра яго не чуў», хлусяць. Папярэджанне на год-2 мае вагу. Нават папярэджанне на дзень эфектыўнае. А Бог папярэджвае ўжо больш за 1000 гадоў. Таму нельга апраўдвацца: «Я не бачу, таму не ведаў», або хоць яно і было, але здавалася несапраўдным, таму я не выконваў. Таму я малюся, каб нават калі такія бедствы нечакана прыйдуць да нас, мы ўсе уцеклі ў Сіён, каб разам з айцом і маці мы маглі быць цалкам вызваленыя ад усіх бедстваў і ўскласці надзею на вечнае Царства Нябеснае. Таму Бог кажа: «Паколькі ён любіць мяне, я выратую яго». Дык што ж, ёсць пэўны доказ таго, што мы любім Бога. Хіба не ў запаведзях, якія мы выконваем цяпер? Ісус сказаў: «Калі любіце мяне, захавайце мае запаведзі. І хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне». Такім чынам, Ісус адрозніваў тых, хто шануе яго толькі вуснымі, кажучы: «Я люблю цябе, ад тых, хто любіць яго шчырым сэрцам нават без слоў. Дзе ж тое месца, дзе збіраюцца гэтыя людзі? Гэта Сіён, дзе адзначаюцца Божыя свят. Хіба не наша царква Бога? Гэта наш Сіон, які існуе па ўсім свеце. На Сіёне адзначаюцца благаславлёныя святы і суботнія набажэнства в Божай багатай ласцы.
Нам трэба прыслухацца да Божага пэўнага папярэджання. Калі ласка, падумайце аб выніку, які атрымалі ізраільцяне пасля таго, як яны атрымалі Божае слова праз Маісея 3500 гадоў таму. У Бібліі запісана: «І пайшлі сыны Ізраілевыя і зрабілі, як сказаў Гасподзь Маісею і Аарону, Так і зрабілі. Сёння я перадаў вам тое, што загадаў Бог». Таму і мы павінны выцякаць у Сіён згодна з Божым вучэннем. Я веру, што мы павінны стаць людзьмі, якія ў ласцы адзначаюць святыя святы жыцця на Сіёне, на якія Бог вылее свае дабраславенні. Вялікі дзякуй.